бачиш свою зграю, дерева, бо без листя, світ без океана, немагчымы, нежаданы, адзінота ёсць прамая, вьются карані, урастаюць, і бясконцай песняй новыя ствараюць. Я крычу прасцігі акеян, перачакаць ці абагнаць. Кліч ваўчынага сэрца гучны, яны адчуць і тых так. Хтосьці побач, хтосьці не, час надзейных абірае, зноў стаіш ля таго краю, і магутным крыкам, не перастаючы, што як ты блукаюць уночы, так шукаюць, што ёсць моцы, знойдуць галасы, лунаюць у бясконцай песні, новыя ствараюць. Я крычу прасцігі акеян, перачакаць ці абагнаць. Кліч ваўчынага сэрца гучны, яны адчуць і тых так. Я кричу прасцігі акеян, перачакаць ці абагнаць. Кліч ваўчынага сэрца гучны, яны адчуць і тых так. Вітаю всіх. Вітаю гіманки. Так, ми притягуємо небо. Зараз погляжу. Все, стрим працює. Ой. Сорі. Тин. Спадзяюся, у тэхнічным плане будзе зараз усё лепш. І они зараз ось працуем. Глава 3. Зима. Не стукай нам в ухо, калі ласка. Пробачце. Я намагаюсь. Можна зараз ужо з гэтай зневы злізаць.
Ой. Нет. Мгм. Какие эмоции атаки. Я на Неве не могу тут лазить. Я все ж таки выключу мониторинг моего микрофона, потому что мне не подобается слышать себе. Все, так лепш. Все, не буду припиняться, а то я слышу себе и такая... Так, слезаем. А як туди трапить? Хм. А я не могу уже ей наказывать, як я могла у апошній главе. Ну, я хочу там клеточку. Мне патрэбна гэтая кветачка. А, могу. Мгм. А мабыць, я магу зрабіць вось так? Я могу. Ей.
Цікаво, што гэта нас адкрывала. Мне здаецца, гэта была тая ж самая фігура, якая у нас у прошлым главе. О, тут трэба будзе ў два бакі схадзіць, каб адчыніць гэты талісман. Па-мойму, так ён зваўся. Леціш. Яшчэ адзін воўк, як нева? Мгм. Мы будзем збіраць все кветачкі, якія мы пабачым, кроме той адной, якую мы прапусцілі ў прошлой главе. Ах ты. Секретик.
частушка. М. Яка ж хуйня кайфовая, так, згодна. А, так. Собрали одну зорочку, або что это? Отдалей, прости. Добрый вечер, Лепус. М-м. Мгм. Так, я зрозуміла, гэта загадка. Мгм. Так, ну мне треба його забіць. Ага. Всё, живі там унизі. Вітаю, Аня. Так, щось є? Ні, нічого нема. Нет, нет, нет.
Ем. А, тут була платформа весь гэты час. Я думаю, што трэба таго ворага заманіць сюды, каб на яго запрыгнуць, на яго гэты блок і тут прапрыгаць, а тут была ўвесь час платформа. Окей. Сапраўды яшчэ адзін воўк? Не спадабались? Ну, хоць не падрались. Ўжо добра. Романтычныя такія вобразы ў гульні, так? І арт. Малюнак гэты вельмі прыемны. Птушка. Мгм. Мне здаецца, гэта таксама штосьці накшталт Collectables, таму што яно захоўвае адразу, калі я яе пужаю. Ой. Нет. О, я бачу вовка ззаді. Ой, не-не-не. Так, у нас проблемси. Дякую. Так і думала, що я нам допоможе. Я нас похиляю. Усім. Так.
Ой, так і ведала, що тут зараз буде. М. Нет. Ой, тяжковато, коли їх так троє. Ну нічого. Бачили горш. Это... Нет. Ах, да. Я не могу дэшиться скрозь гэтыя кубы. Поэтому мне так тяжко. Я звыкла скрозь ворага дэшнуцца, а тут мне нельга. Трэба перапрыгиваць праз іх. Абавязкова. Все, один застаўся. Вітаю, дзед Максим. Дзякую за парады. Добрага вечара всем. Хто глядзеў, хто будзе глядзець. Як гарна возера. Мгм.
Ні, не тут. Ну, не тут, так не тут. Далі туди. Йдемо. Нельга на Нєві зараз бігче чомусь. Ага, як тут. Я їх не бачу, но їх бачно гэта адлюстраванне ворогаў. Вітаю на Enraven Cemetery. Сподіваюся, що добре вечір проходить у всіх. А, тут... Цікаво. Так, п'ємо води. Дякую. Запойнти. Угу. Я нарешті перемог повідомлення, сподіваюся. Я не зрозуміла, що гэта значить. Сюди. Нет. Так, еще раз. А. Угу. Ох. Угу. Тут можна зараз подлогу проламіць атакай. Пра паведамленне гэта пра сваю балячку. Паведамленне гэта пра сваю балячку, бо не працавалі. Не бачыў, калі рэйд, калі падпіска і гэтак далей. Угу. Стрым для стрымераў, так. Угу. Угу. Ой, цяжка глядзець у адлюстраванне і трэба наадварот все нажимаць. Так, сюда. Нет. Ой, як тяжко. Без гледачоў не будзе стрымераў. Так. О.
Мы знайшли другую кропочку. Щось є. О, перший раз рекламу бачу. Уключилась? Працює реклама? Вау. Ну тоді можемо почекати, поки там реклама. Немного. Французька чомусь. Баран живить траву. Цікаво. Зараз, секундочку. Хоча ось так от почекаємо з Нєвою. Так, все, сорі. Протягуємо. Мені треба було просто кое-что поглядеть. Все. Так, тут великае пытанне, як да мяне звяртацца. Хтосьці эш, потым эш, яшчэ быль, беляш, у мяне калі што кота малодшага беляш клічуць, бо бяды. Бо беды, то не даспадобы мне асабіста, як усё-такі лепш. Дарэчы, я просто сябе звычайна у меня нікі былі эш або штосьці такое. Но так як тут на Твічы ўсё было занята, я прыдумала прыставку бел, аля беларускі эш. Ну, і гэта і гучала сумесна беляш, што мне паказалася вельмі прыкольна. Вось. Што можна называць і эш, і беляш, бель. Ну, гэта каму як падабаецца, мне падабаецца па-рознаму. Ну, арыгінальна эш, як бы, гэта заўсёды там мае нікі ў гульнях, там і онлайнавых, і вось гэта вось усё. Ну, калі вам падабаецца, можете назваць беляш. Хтосьці там была інтэрпрэтацыя, штосьці наконт попелу, ну, таму што эш гэта з англійскага, ашес попелу, і вось гэта вось усё. І мне гэта таксама падабаецца. Ну, правда, сапраўды, папелюшка гэта ўжо too much, мне здаецца, як прынцэса дыснеевская. Но хз. Так што тут каму як падабаецца. Ну, я разумею, калі мяне назваць беляш, таму што гэта літаральна мой нік. Я разумею, калі эш-бель, ну, таксама можна зразумець, вось. Стрымерка таксама пойдзе. Эй, таксама можна называць. Всё. Всё, працягваем.
бачу. Тут платформа. Таємнічний готичний біля шиковний нік насамрэч. Галоўнае, што є вось такое вось, я не ведаю, розныя інтэрпрэтацыі. Мне гэта і падабаецца. Вось. Тут птушка ўнізе. Я за птушкой. А? Нет? Ой, великий. Найс. Жак єш у сенсі єш ту. У сенсі єш ти хотів суду, но не. У меня все дрэнна з гэтым з лацінкай. І не разумею, што тут. Больш пытанняў не будзе, бо чую, што горла не у гумары папраўляецца. Так, так. Ну насамрэч горла ўжо лепш. Гэта яно проста калі зараз ужо не менш баліць, но там усё, як казаць, усё лікуецца і па гэтаму такой голас. Оно уже гораздо лепш, тому што калі было дрэнна, як там учора, то я б не стрымела. Всё, неба. Полежали, побегли далей. Угу. Только не помирайся же. Ой, тут зараз тяжко буде. А ні, нормально. Угу. Бачу. Нет. Вось мы сюды павярнуліся ў гэтае месца, якое я думала мы. А, так, все, мы так. Мы собрали уже это. О. И уже не ночь, уже ранок.
М. Цікаво. Что тут робить далей? А, бачу. Цікаво виглядає, якби цим тут щось є. Ну, нічого нема. М. Ну, там же щось є. Так, ладно. З этой платформи поспробую. Угу. Веточка.
А гэта катсцэна. Зноў? Пригожість якая згодна. Всё. Яна адна сышла у дарослае жыццё. І мы застались адні. Проста ёсць такія гульні, якія пакідаюць за сабой думкі і пачуцці. Так? Згодна. Дзеля гэтага я і гуляю і гульні у гульні.
Я бачу, что туди можна пропрыгать, но я спочатку тут справа погляжу, что у нас знаходиться. А тут клеточка. Ну, есть гульні, які не пакідаюць нічога, акрамя агрэсіі, прынамсі. Але ж гэта ўжо гостра. Ну, так. Я ведаю. Спачатку. Угу. Не допрыгиваем. Ну, дарэчы, калі гаварыць аб гульнях, які пакідаюць агрэсію, то тут, ну, мне здаецца, трэба проста самому гэта ўсё балансаваць. Амаль. І як это? Сачыць за сабой, за сваімі пачуццямі. Ну, я ж допрыгиваю. ПМСМ, по моему сціплому меркаванню, імхо. Угу. Зразумела. Дякую за удакладненне. Нужно ж... Ну, тут просто по-іншаму ніяк і не... Ну, так, ніяк. Можна паспрабаваць. Не, ну адсюль я не да... Угу. Ура! Вы меня будете атаковать? Ну, коли я на меня... Ладно, они меня атакуют. Коли б не атаковали, я просто пройшла мимо. Без неба цяжэй, складней зараз.
А, все. Нам сюди. М. Чому вона не чіпляється? Тут щось натяжком пішло. Ладно. Ой. Мгм. Тут можно повести далей, но я хочу забрать клеточку. Мгм. Яку я ведаю, як можна. Угу. Прыгни. Зажимаю тік-ток. Це дренно. Не цікаво, поспели? Ні. Там просто вельми доброе место для секрету. Или б я могла вот тут стоять и ударить у гонг и вниз опуститься.
Так, ну мені потрібна клеточка. М. Ой. Ура. Окей. Ну, я хочу сюди. До гэтага. До секретика. Угу. Амаль. Ну, я ведаю, што трэба зрабіць тут. Правда, я ўжо падохну. Угу. Давай. Рабі сваю справу. Далековато. Угу. А, чудовно. Угу. Нічого. Мені цікаво. Що тут унізе? Ну.
Не живые. Угу. Поки нічого чіпати не буде. Лейбри. Угу. На их висе. Окей. М. Окей, босс-файт. Угу, я напарирую. Все. Мы с Невой. Тебе копцы. Угу. Я забываю, что в итоге комбо.
Ой, штось у мяне є тэорыя наконт таго, што нас чакае далей і што гэта ўсё проста цыкл, зацыкленая гісторыя. Ну, таму што на пачатку мы падарожнічалі з мамай воўкам і вось з Невай, з яе шчаняткам. І мама воўк памерла, і мы вось працягнулі з шчаняткам. Мне здаецца, зараз тое ж самае здарыцца. Нева нарадзіць. І потым зноў з'явіцца гэты цемра. І ўсё будзе па-новаму. Ну, добра, што калі я бы памылялась, но... Таму што, па-моему, маці таксама быў шрам на воке. Бо гэта ўсё проста адзін вялікі цыкл. Мгм. Восень. Глава 4. Ну і так, цыкл гэтых сезонаў года. Ну, гэта ўсё вельмі падыходзіць да гэтай тэматыкі. Ну, о, вось і шчаня. Брума? Брума? Або Бруно? Брума? Брума. Всё. Брума? Трошечки. Бусли. Смачно. Веточка. Оленятка. Оленяня. Можна залезть. Я гэтага не бачыла. І выпадкова тут стрыбнула сюды. О, гэта кветачкі. Я не забрала адну самую першую, тут другую. А ўсе астатнія забрала. Я только 2 кветачкі не сабрала. Агідна. Так, гэта фінал тады, раз нам гэта паказваюць. Мабыць, калі б мы іх сабралі, то тут бы штосьці было, мабыць, якая-небудзь, не ведаю, зброя або проста там новы воблік для галоўнай гераіні. А так не, на жаль. Добрий ранок. Брума?
Мать зовет. Брума. Як ми Нєві допомогли ось тут ось у початку гульні. Перестрибнуть, яна зараз допомагає. Рамшнятку. Вітанки. Які гульні покидають тільки агресію? Ну, наприклад, онлайнові гульні. Ось. Звісно, є люди, які не гэта, у яких усё добра з эмацыйным інтэлектам, яны гуляюць, напрыклад, толькі з сябрамі або штосьці. Ну, є людзі, які гуляюць не ў паці, і там просто такі жах. Вось. Брума. Брума, пайшлі. Добра. О, і ён не белы, ён шэренькі, як тата. Або яна. Ну, так усё ад чалавека залежыць. Так. Ну і можна сказаць, што соусы таксама агрэсію вызываюць у некаторых, хто, скажем так, не можа адаптавацца, ну, або проста не атрымліваецца доўгі час. Тут уже кідаеш рукі. Так, іду. Маріо для кагосьці так выклікае агрэсію. Брума. Только не говорите мне, что зараз полететь в подушку. Мгм. Ну, гэта пачатак гульні. Не-не-не, Нева, останься тут. Нева, никуда не уходи, плиз. Лев ж беги. Так, ну, гэты раз усё будзе па-іншаму. Таму што зараз я кірую галоўнай гераіняй. Далі їй кривець.
Зараз катсцена. Так. Я думала, мне дадут кировать, но нет. Ну, як я і думала. Гульня распрацована на Мада Studio. Перараджэнне. Канешне. Мгм. Я зараз проста ради цікавасці пагляджу, є ли тут новая гульня плюс, пачну яе, каб пераглядзець, таму што, па-мойму, тут больш расшыраны варыянт катсцэны з пачатку гульні. Вось. І мне цікава, будзе ли новая гульня плюс уже з Брумо или Бруно, або Брумай, а не з Невай. Мабыць, тут ведаеце, чым больш перапраходжанне, тым больш будзе наступны нашчадак. Вось сама гульня точно такая же, но воўк ужо іншы. Цікава будзе паглядзець. І будзе ли ён шарэць всё больш, і напрыканцы, мабыць, на якім-небудзь 10-м праходжанні воўк будзе чорны. Ну, я не ведаю. Ну, я зараз пагляджу.
То па-іншаму можна гэтую канцоўку ўспрыняць, што вось мы зараз аднойчы і назаўсёды гэтую цемру ўсё ж такі згналі. Проста наша галоўная гераіня гэтага не бачыла. Ну і зараз паглядзім. Калі на пачатку сцэна будзе іншая без вось гэтых бабачак, лишь мы все ж таки пераканалі гэтую цемру. Дык чорны вок будзе такі ж, як гэтая чорная істота. Ну, не чорны, но такой вельмі шэры. Ну, я, шчыра кажучы, думала, што тут вось вясна гэта будзе поўная яшчэ галава, прям ужо ўзровень. Не, мы тут толькі прайшлі туды-сюды. Усё, канец. І распрацоўшчыкі дзякуюць свае сем'і, сваіх сваякоў і каханых. Дзякую за то, што гулялі. Не, няма НГ+. Ну вось, весна, я думала, тут таксама будуць яшчэ вось гэтыя і лапкі. Не, лапкі гэта не лапкі, гэта гэтыя кветачкі, якія я сабрала. Тут я адну не сабрала, тут я 2 сабрала. Тут я таксама 2 не сабрала. Ну вось мне цікава яшчэ раз пераглядзець гэтую першую кат-сцэну. І галоўная гераіня зараз это сцірае ухапляе свой розум, прычынаецца вось уже памерлай маці.
Ну вось мне здаецца, або гэта шаня шэрэя, чым нева была. Зараз гульня пачнецца, і яе паклічу, і мы даведаемся. Глава 1. Лето. Вітаю, Вриск. Мы уже закончили. Это я так свою теорию проверяю наконт этой гульни. Нева. Нева, все, это Нева, все. Окей. Ну, тады Нева шэрэя была, чым яе маці. І гэта ўсё. Цыкл. Нева. Мгм. Мгм. Ну і не захавалась нічого. Ну ладно. Ой, ну что? Зараз мы просто тут будем. Як это? У меня просто развітальны экран. Паверх гульні. Ну і каб было штосьці. І мы, конечно же, зараз пойдзем у рэйд, но перад гэтым я хочу прарэкламаваць, што заўтра я хутчэй усяго буду стрыміць прэзентацыю гульней Day of the Devs. Вось, яна будзе стрыміцца на канале Game Awards. Вось. Но там будзе только інді-гульні. Это все арганізуе студія Тома Шэйфера Double Fine. Вось. І там будуць анансаваць або паказваць геймплей інді-гульні. Напрыклад, я точно ведаю дакладна, што там будзе наступная гульня распрацоўшчыкаў Hyper Light Drifter. Я не памятаю, она называется Hyper Light Breaker, по-моему, вось. Так што будзем заўтра глядзець на гэта ўсё. Геймплей, што там будзе. Так. Ну і музычку зараз якую-небудзь. Так. Spotify не хоча працаваць, як заўсёды. Так, Spotify не працуе. Devolver. Так, ад Devolver штосьці, мабыць, будзе заўтра. Вось, а паслязаўтра, ну, у ноч з 13, точнее, не, з 12 на 13, так? З чацвярга на пятніцу будзе гэта ўжо сам Game Awards, і там будзе AAA ўжо анонсы. Ну, гэта у 3:30 ранку па Менску будзе. Вось. Я пагляджу, я хутчэй усяго буду стрыміць, но, мабыць, і не. Так. Все, дзякую всем за прагляд. Зараз пойдзем у рэйд пасля песні. Вось, калі хочаце, далучайцесь. Да пабачэння всем. Я рыхтую свой снежань, я рыхтую свой лёс дачакацца. Першы снег і навіны, іншы час у мроях мірных ужо сняцца. Сустрэнем зіму, гарбату я завару. Сустрэнем зіму, на жаль, я не прыеду. Сустрэнем зіму,
Гарбату я завару, зустрінем зиму. На жаль, я не приеду, на жаль, я не приеду. Часом сон мы с тобой не спим, думки льотають чужі повольно. Пошук сенсу, заплитаний світ, і спрачаться зим можна без конца. Я хочу падать снегом, я хочу вольно дыхать поветром, на хвилину стать птушкой, долететь до тебя и твой голос послухать. Послухать, послухать. Долететь до тебя и твой голос послухать. Зустрінем зиму, гарбату я завару. Зустрінем зиму, на жаль, я не приеду. Зустрінем зиму, гарбату я завару. Зустрінем зиму, на жаль, я не приеду. На жаль, я не приеду. Зустрінем незнайомих серед знайомих імен. Зустрінем високосний і може з долею йон. Зустрінем зиму, гарбату я завару. Зустрінем зиму, на жаль, я не приеду.